Другая кніга цароў, раздзел 19. І паведамілі Ёабу, што цар плача і ў жалобе дзеля сына свайго. Так вось перамога ператварылася ў той дзень у жалобу для ўсяго народа. Бо пачуў народ у той дзень вестку: цар сумую дзеля сына свайго. І ў той дзень уваходзіў народ у горад цішком, як звычайна уваходзяць людзі, асаромленыя, якія ў час бою кінуліся ўцякаць. А цар закрыў твар свой і галасіў моцным голасам: «Сыне мой Абсаломе, Абсаломе, сыне мой, сыне мой». І Ёаб, увайшоўшы да цара ў дом, сказаў: «Ты асароміў сёння аблічча ўсіх паслугачоў сваіх, якія збераглі жыццё тваё, і жыццё тваіх сыноў і тваіх дачок, і жыццё жонак тваіх, і жыццё наложніц тваіх. Ты любіш ненавідзячых цябе, і ў ненавісці маеш тых, хто любіць цябе. Ты сёння паказаў, што не дбаеш пра кіраўнікоў сваіх і пра паслугачоў сваіх, і пераканаўся я сёння, што калі б Абсалом застаўся пры жыцці, а мы ўсе памерлі, гэта было б добрым у вачах тваіх. Дык цяпер падыміся і выйдзі і гавары да сэрца паслугачоў тваіх, бо прысягаю табе Господам, што калі не выйдзеш, ніхто не застанецца ў гэтую ноч пры табе. І гэта будзе горш табе, чым усе беды, што нахлынулі на цябе ад юнацтва твайго аж да цяперашніх дзён». Дык цар устаў і сеў у браме, і ўсяму народу было паведамлена, што цар сядзіць у браме. І сабралася вялікае мноства людзей перад царом, а Ізраіль уцёк у палаткі свае. І спрачаўся ўвесь народ ва ўсіх пакаленнях Ізраіля, кажучы: «Цар вызваліў нас з рук ворагаў нашых, і ён вызваліў нас з рук філістынцаў, і цяпер уцёк зямлі перад Абсаломам. А Абсалом, якога мы намасцілі, каб ён валодаў намі, загінуў у баі. Чаму цяпер маўчыце і не вяртаеце цара?» А словы ўсяго Ізраіля дашлі да цара ў дом яго. І паслаў цар Пасадока і Абіатара, святароў, кажучы: «Прамаўляйце да старэйшын Юды, кажучы ім: чаму вы марудзіце, каб вярнуць цара ў свой дом? Вы, браты мае, косць мая і цела маё. Чаму вы марудзіце, каб вярнуць цара? І Амасу скажыце: ці ты не косць мая і не цела маё? Хай гэта зробіць мне Господ, і гэта дадасць, калі ты у мяне не будзеш заўсёды настаўнікам войска на месцы Ёаба». І схіліў ён сэрцы ўсіх людзей Юды, быццам сэрца аднаго чалавека. І паслалі яны да цара, кажучы: «Вярніся ты і ўсе паслугачы твае». І вярнуўся цар і прыйшоў аж да Ярдана. І Юда прыйшоў у Галгал, каб сустрэць цара і перавесці яго праз Ярдан. А Сямэй, сын Гера, беньямінец Бахурыма, паспяшаўся і выйшаў з людзьмі Юды насустрач цару Давіду. З ім была 1000 беньямінцаў, і Сіба, паслугач сям'і Саула, і 15 сыноў яго, і 20 паслугачоў. Пераправіліся яны праз Ярдан ужо перад царом, і перайшлі яны брод, каб пераправіць дом цара і зрабіць так, як падабаецца яму. А Сямэй, сын Гера, упаў на твар перад царом, калі той меў пераправіцца праз Ярдан. І сказаў яму: «Не лічы гэта маёй правіннасцю, гаспадару мой, і не прыгадвай крыўду паслугача твайго ў той дзень, калі гаспадар мой цар выходзіў з Єрусаліма. Не бяры гэтага, цар, да сэрца свайго, бо я, паслугач твой, прызнаю грэх мой, і дзеля таго сёння першы з усёй сям'і Язэпа выходжу я і іду насустрач гаспадару майму цару». А Абісай, сын Царуі, у адказ сказаў: «Ці ж не будзе забіты Сямэй за тое, што праклінаў намашэнца Господава?» І Давід сказаў: «Што мне і вам, сыны Царуі, што вы становіцеся для мяне сёння супраціўнікамі? Ці такім чынам сёння павінен хто-небудзь паміраць у Ізраілі?
Ці ж я не ведаю сёння, што я стаў царом над Ізраілем? Дык сказаў цар Сямею: не памрэш, і прысягнуў яму. І Мерыбаал, сын Саула, таксама выйшаў насустрач цару. Не мыў ён ног, і не стрыг пазногцяў, і не стрыг барады, і не мыў адзення свайго з таго дня, у які цар выехаў аж да дня вяртання яго. І калі ён прыйшоў насустрач цару у Іерусалім, сказаў яму цар: чаму не пайшоў ты са мною, Мерыбаал? Ён у адказ сказаў: гаспадару мой, цар, ашукаў мяне паслугач твой. Бо я, паслугач твой, сказаў яму: вазьму сабе асла, і сеўшы на яго, паеду за царом, бо кульгавы паслугач твой. Звыш таго, ён яшчэ і абвінаваціў вераломна мяне, паслугача твайго, перад табою, гаспадаром маім царом. Ты ж, гаспадару мой цар, як анёл Божы, таму рабі, што табе падабаецца. Увесь дом бацькі майго варты быў смерці перад гаспадаром маім царом, а ты пасадзіў мяне паслугача свайго між страпезнікаў стала твайго. Што яшчэ ёсць у мяне да справядлівасці, каб клікаць цара? І сказаў яму цар: што яшчэ ты гаворыш? Я сказаў: ты і Сіба падзяліце паміж сабою уладанні. І Мерыбаал адказаў цару: хай ён бярэ нават усё, калі гаспадар мой цар вярнуўся ў супакоі ў дом свой. Таксама Барзылай галаадзец прыйшоў з Рагеліма і праводзіў цара праз Ярдан, каб развітацца з ім за Ярданам. А Барзылай быў вельмі стары. Гэта значыць, меў ён 80 гадоў, і ён забяспечыў цара харчам, калі ён быў у Маханаіме, бо быў чалавекам вельмі багатым. І сказаў цар Барзылаю: хадзі са мною, і я буду апекавацца над табою ў Іерусаліме. Барзылай сказаў цару: колькі засталося дзён жыцця майго, каб ісці з царом у Іерусалім? Маю сёння 80 гадоў. Ці хопіць мне розуму, каб разабраўся я, што салодкае, а што горкае? Ці можа пацешыць паслугача твайго ежа і пітво? Бо ці магу я яшчэ слухаць голас спевакоў і спявачак? Пашто паслугач твой мае быць лішнім цяжарам гаспадару майму цару? Крыху пройдзе паслугач твой з табой ад Ярдана, і за што узнагароджваць цару мяне такою ласкаю? Але дазволь паслугачу твайму вярнуцца і памерці ў сваім горадзе, побач з магілай бацькі свайго і маці сваёй. Але вось паслугач твой Хамам хай пойдзе з табою, гаспадару мой цар, і ты зрабі яму, што табе здаецца добрым. І сказаў цар: Хамам хай ідзе са мною, і я зраблю яму, што добрае ў вачах тваіх, і ўсё, аб чым будзеш мяне прасіць, ты атрымаеш. І калі ўвесь народ і цар пераправіліся праз Ярдан, цар пацалаваў Барзылая і дапраславіў яго, і ён вярнуўся да сябе. І вырушыў цар у Галгал, і разам з ім Хамам. А праводзіў цара ўвесь народ Юды, і таксама палова народа Ізраіля. І вось вакол цара сышліся ўсе ізраільцы і казалі яму: чаму браты нашы, сыны Юды, укралі цябе і пераправілі цара і дом яго праз Ярдан, і ўсіх людзей Давіда разам з ім? І адказалі ўсе юдэі людзям Ізраіля: бо цар нам бліжэйшы. Чаму гневаецеся на нас за гэтыя прычыны? Ці мы з'елі што ў цара? Ці можа даў ён нам дары? І адказалі ізраільцы людзям Юды і казалі: 10 частак маем мы ў цара, і таму таксама і ў Давіда. Мы лепшыя за вас, чаму вы пагарджаеце намі? Хіба не мы першыя сказалі слова, каб вярнуць цара нашага, але слова юдэйцаў было мацнейшым, чым слова ізраільцаў.